ранку. Вітаємо усіх глядачів. Доброго ранку. Салют усім! Пропонуємо настроїтися на чудовий лад. Я готова. А ви, наші глядачі, так само? Ой, Кася, ти чого штурхаєшся? Сам же казав, що зараз ми будемо настроюватися на чудовий лад. Ти нас штурхаєш і настрой псуєш. Правда, Насточка? Трошечки. Дайте Касі добре місце. Ось тут буде ліпше. Тепер я на чудовий лад і настроюся. Ви чого? Лепш долучайтеся. Я настрой ловлю. Ви б не сміялися, а брали приклад з мене. Кася, лепш долучайся до нас. У нас вельми добрий настрой. Ми і тобі його подаримо. Як подурите? Вельми просто. Смійся разом з нами. І усміхайся, як ми. І все. І усе. Лічи, що чудовий настрой у твоїй кишені. Як у кишені? У якої такої кишені? У моєї сукенці кишені нема. Вони знову сміються. Спочатку настрой у кишеню кладуть, а кишені на самій справі нема. Касечка, гэта просто так говориться. У твоей кишені. А на самой справі він просто у мене єсть. А де? Чому я його не бачу? Настрой не бачить, його чувають. Сябри, ви що-небудь розумієте? Мені здається, що Настя і Лесик жадають мене заблитать. І так, як я ніяк не розблиталася. Що? Ви так само смієтеся? А може, це я вас заблитала? Я почала на хвалю доброго настрою настроюватися, а вони сміються. Касечка, гляди. Зараз наші усмішки летають по покої. Поспробуй зловити. А разом з тим розблитайся. Ага. Ой, а что это отрымливается? Ваш смех и до мяне причепился. Не причепився, а гэта мы з Лесиком і усімі нашими глядачами тобі його подарили. Ой, дякую. Тады трымайце подарунок і ад мяне. Ранішні мультфільм. Я хочу задати питання нашим глядачам. А ці є такі слова, якими ви користаєтеся, тільки коли розмовляєте зі своїми сябрами? Ну, такі самые-самые сучасные. Вядома, що єсть. І дорослі не завсёды нас можуть зрозуміти. И у меня такое бывает. Дорослые перепытывают, что я только что сказала. А вось одна американська дзяўчынка таксама аднойчы размаўляла са сваімі бацькамі і зразумела, што яна карыстаецца вельмі сучаснымі слоўцамі, якія зусім незразумелыя бацькам. И мне здаецца, что дзяўчынка знайшла выйсце. Так адбылося. Яна склала спецыяльны словнік для сваіх бацькоў. Дзяўчынка запісала туды ўсе словы, якімі карыстаюцца ў сваім маўленні сучасныя школьнікі, і дала кожнаму пераклад. И як кличуть такую разумную дзяўчынку? Люсі ван Амеронген. У гэтых слоўнік увайшло 300 слоў, і аўтар складала яго амаль штогод. Бацькі так узрадаваліся, што вырашылі выдаць такі слоўнік тыражом у 1000 экземпляраў. Слоўнік раскупілі вельмі хутка, а дзяўчынка прынесла вельмі добры прыбытак сваёй сям'і. Трэба і мне які-небудзь цікавы слоўнік скласці. А што ты ў гэтым слоўніку запішаш? Напрыклад, слоўнік прыгажосці. Сукенка Касі, стыль Касі, стужачка Касі. Ды гэта не слоўнік, а энцыклапедыя Касі атрымаецца. Наша Кася як пачне запісваць, так і на некалькі тамоў слоў пра сябе назбірае. А ты, Лесік, які слоўнік можаш скласці? Слоўнік для разумнікаў. Цікавыя, якія словы ты туды запішаш? Напрыклад, інсайт, эксперымент, супер-пупер. Вось гэта слово абавязкова запішы ў свой слоўнік. Мы будзем чакаць яго выхаду з нецярплівасцю. А пакуль нашы слоўнікі яшчэ не гатовыя, я прапаную паглядзець яшчэ адзін мультфільм. Кася, Лесік, адкажыце, калі ласка, у які куток свету вы б хацелі адправіцца на сапраўдным дыване-самалёце? Такія толькі ў казках бываюць. А чаму мы не можам у казку адправіцца? Насточка, подкажи, як апынуцца ў казцы, толькі самы хуткі спосаб.
Такі спосіб я усім раю. Давайте слухати уважливо і одразу трапляти у казку. Давайте. Перше, треба уявити казку, у якій ви хочете опинитися. Я у какой-нибудь самой чаровной. И там я хочу быть самой пригожей принцессой. А я хочу опинутися у якої-небудь самой героїчної. А ви, сябри, придумали, у якій казці жадаєте побувати? Я дома усе придумали. И что далее? А далее треба заплющить очки и уявить, что вы прогуливаетесь по своей любимой казці. А теперь можно расплющить очки и снова опинуться у доброранку. А після ще раз заплющить і знов у казку. І навіть ніякого дивана самоліта не треба. А зараз я пропоную добре уладкуватися на своїх канапах і відправитися у подорожжя по мультфільмі. Зараз самая приємна пора. Гэта якая? Усе до новогодніх ранішників рихтуватися починають. І я думаю, у яким костюмі на його відправитися. І для школьників так само почнеться цудовна пора. Зимові канікули. І лепш заранее скласти план, каб як мага больш паспеть падчас канікул. У мяне запланаваны музей, тэатр і кіно. І ўсё гэта за один день можна наведаць. А у тебе, Кася, много справ на канікули заплановано? О, яшчэ колькі! Я буду даваць уроки по фігурным катанням, потым па спевах, сама выступаць з танцамі зайчанят, потым у мяне паказ мод, падарожжа на паветраным шары. Ух ты, Касечка! А ты упевнена, що ти поспеш гэта ўсё падчас канікул? Ну, прыйдзецца падоўжыць канікулы. Калі мы падоўжым канікулы, застанецца меней дзён для вучобы, і мы не паспеем вывучыць усё, што запланавана. І гэта таксама непарадак. Цікава, а дзе канікулы доўжыцца больш? Зараз узгадаю. Так, беларускія школьнікі і так маюць амаль што самыя доўгія канікулы ў свеце. Тады нам могуць пазайздросціць. У нас і зімовыя канікулы даволі доўгія, і летнія, якія доўжацца 3 месяцы. Ага. А ў іншых краінах хіба не так? Магчыма, толькі ў Чылі канікулы доўжацца з сярэдзіны снежня да канца сакавіка. Гэта ж можна забыцца на ўсё, чаму цябе вучылі. Толькі мне здаецца, што школьнікі не толькі адпачываюць падчас канікул, але і дапамагаюць сваім бацькам. А вы дапамагаеце бацькам штодня ці толькі падчас канікул? Падумайце, якую карысную справу вы можаце зрабіць для сваіх бацькоў. А пакуль мы паглядзім яшчэ адзін мультфільм. А зараз час праверыць свае заплечнікі і адпраўляцца ў школы і дзіцячыя садкі. Толькі не забывайцеся, што заўтра зранку Мы зноў сустрэнемся у нашым добраранку! Самым вясёлым добраранку ў свеце!